Силовики режиму Лукашэнкі не спыняюць затрымання ў справе беларускага гаюна. Паводле інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна», апошнія з іх прайшлі на мінулым тыдні. Цяпер праваабаронцам вядома пра штонайменей 61 фігуранта справы, чый пераслед цалкам верыфікаваны і пацверджаны. Большасць затрыманых мужчыны. Вядома таксама пра шэраг судовых працэсаў, дзе фігурантам прызначаюць ад так званай хіміі да пазбаўлення волі ў калоніях. Некаторым затрыманым падаўжаюць меру стрымання ў выглядзе ўтрымання пад вартаю на некалькі месяцаў. Беларускі гаюн «Асінт» – праект, які распачаў сваю працу напярэдадні поўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну і займаўся маніторынгам актыўнасці беларускага і расійскага войска на тэрыторыі нашай краіны. Сёлета ў лютым сілавікам удалося атрымаць доступ да чат-боту праекту і звестак тых, хто перадаваў яму інфармацыю. Пасля чаго кіраўнік праекту Антон Матолька заявіў пра спыненне дзейнасці беларускага гаюна. Легендарны чырвоны касцёл, касцёл святых Сымона і Алены ў Менску, будзе закрыты для вернікаў яшчэ больш за год. Пра гэта ў інтэрв'ю выданню «Мінск новасці» распавёў кіраўнік адміністрацыі Маскоўскага раёну Менску Сергей Рубанаў. Ужо пачатыя работы па рэканструкцыі, рэстаўрацыі касцёлу. Разумеем, што работы сур'ёзныя, было парушанае аздабленне, але самае асноўнае – інжынерныя сеткі, якія ўплываюць не толькі на электразабеспячэнне, але таксама на ацяпленне. Ёсць нарматыўны тэрмін работаў – 20 месяцаў. Яны вядуцца. У 2027 годзе гэты касцёл будзе ўжо функцыянаваць. Чырвоны касцёл закрыты для вернікаў з лета 2022 года пасля невялікага пажару ў адным з службовых памяшканняў. Паводле афіцыйнай версіі, там гарэла праводка, пасля чаго ўлады пастанавілі закрыць святыню на поўную рэканструкцыю, якая пачалася толькі сёлета ў ліпені. Паводле неафіцыйнай версіі, фактычнае адабранне касцёла ў вернікаў было адказам уладаў на падтрыманне святарамі і прыхаджанамі святыні пратэстаў 2020 года. Сябра каардынацыйнай рады была актывістка Ольга Карпушонак, якая абвінавачвае Паўла Латушку ў гарасменце і пагрозах, знаходзіцца пад кантролем спецслужбаў Лукашэнкі. Такое меркаванне выказаў спікер каардынацыйнай рады Артём Брухан у эфіры нядзельнай студыі «Белсат». Палітык прыгадаў паводзіны Карпушонак падчас нядаўняга онлайн-паседжання КР у ейнай справе, да якога жанчына нечакана падключылася. З'яўляецца інструментам спецслужбаў. Ён знаходіцца ці пад псіхалагічным, ці нават пад фізічным кантролем спецслужбаў, бо яна адмовілася нават паказаць 360 градусаў памяшканні, у якім яна знаходзіцца, аргументуючы тым, што яна баіцца. Але для мяне гэта відавочна, што хтось там знаходзіўся. Дарэчы, чаліня фракцыі, кіраўніца фракцыі Тацяна Мартынова таксама ўпэўнена ў гэтым, што яна знаходіцца пад кантролем. Фактычна, на нарадзе фракцыі я выказаў сваё меркаванне, што мне вельмі жаль, што Вольгу выкарыстоўваюць як інструмент. Яна кажа гэтыя рэчы пад уплывам спецыяльных службаў. Гэта кампанія па дыскрэдытацыі інстытутаў і лідараў дэмакратычных сіл. Адразу два смяротныя дарожныя здарэнні з удзелам мотатранспарту адбыліся цягам сотняў на Віцебшчыне, паведамляе ДАІ вобласці. Гэтак непадалёк вёскі Шапурова 35гадовы кіроўца матацыкла Менск на закругленні дарогі не даў рады кіраванню ды выехаў на сустрэчную паласу, дзе сутыкнуўся з газеллю. Матацыкліст загінуў на месцы. У вёсцы Парафьянова Докшыцкага раёну ахвярою ДТЗ стаўся 80гадовы мужчына на мапедзе. Аварыя адбылася з віны кіроўцы легкавіка «Сітраэн», які ажыццяўляў абгон у месцы, дзе гэта забаронена, і сутыкнуўся з мапедам. Пенсіянера даставілі ў шпіталь, аднак там мужчыну выратаваць не змаглі. Беларусь, паводле афіцыйных заяваў, павінна стаць краінай для турыстаў. Але што насамрэч чакае падарожніка, калі ён заедзе ў правінцыйны райцэнтр і надумае пераначаваць у мясцовым гатэлі? Журналістка сайту «Белсату» Ганна Калтыгіна паглядзела на самыя дарагія нумары ў раённых гатэлях па ўсёй краіне. І вынік аказаўся, скажам мякка, нечаканы. У Крупках, напрыклад, за 18 еўро замежніку прапануюць двухпакаёвы нумар першай катэгорыі – душ, рукамыйніца, стары тэлевізар і імбрык. На здымках пазначылі нават джакузі, але знайсці яго ў рэальнасці немагчыма. У старых дарогах за 24 еўры вам прапануюць не толькі ложак, але неацэнны досвед рэтра-турызму з атмасферу камандзіроўкі паводле размеркавання. Ідэальна для тых, хто хоча зноў у мінулае, але з інтэрнэтам. У Петрыкавічы ноч у гатэлі «Прыпяць» абыдзецца ўжо ў 83 еўры. Пры гэтым крэдытныя карты там не прымаюцца.
Толькі гатоўка. І толькі ў Астраўцы, дзе працуе сан-гатэль, умовы больш набліжаныя да еўрапейскіх стандартаў. Ёсць шай-фай, кандыцыянер, халаты і сняданак, але і кошт адпаведны – 62 еўры, як у Вільні ці Варшаве, дзе ўзровень сервісу зусім іншы. Атрымліваецца, што беларускія раённыя гатэлі – гэта хутчэй машына часу ў савецкае мінулае, чымся індустрыя турызму. Падрабязней пра цэны, умовы і атмасферу правінцыйнага шыку чытайце ў вялікім аглядзе Ганны Калтыгінай на сайце Белсату. Невядомы паветраны аб'ект упаў напярэдадні ў Польшчы ў аколіцах Тэрэсполю каля мяжы з Беларуссю. Пра гэта паведамляе камендатура паліцыі Белай Падляскай. Паведамленне пра знойдзеныя памежнікамі каля вёскі Палятычы фрагменты неапазнанага лётнага аб'екту паступіла ў мясцовую паліцыю каля 10 гадзіны вечара ў нядзелю. Ад месца знаходкі да мяжы з Беларуссю не болей за 3 кіламетры. Паведамляецца, што ў выніку інцыдэнту ніхто не пацярпеў. На месцы цяпер працуюць следчыя. У суботу неапазнаны аб'ект упаў каля населенага пункту Майдан-Селец. Паводле польскіх медыяў, хутчэй за ўсё, гаворка ідзе пра дрон кантрабандыстаў. У Варшаве шукаюць 38-гадовую беларускую актывістку Валерыю Саўчынкаву. Як піша Еўрарадыё, яна ўдзельнічала яшчэ ў намётавым мястэчку на Кастрычніцкай плошчы ў Менску пасля выбараў 2006 года. Аднак з палітыкай ейнае знікненне не звязваюць. Апошні раз Саўчынкаву бачылі раніцаю 5 верасня. Дзяўчына была з заплечнікам, адзетая ў сукенку і сандалі. Валасы пафарбаваныя ў белы колер. На абодвух перадплеччах ёсць каляровыя татуіроўкі. Паведамляецца, што дзяўчына хварэе на цукровы дыябет, таму ёй можа быць патрэбная медычная дапамога. Амерыка здольная разбурыць расійскую эканоміку, але для гэтага патрэбная супраца з Еўропай. Пра гэта заявіў міністр фінансаў США Скотт Бэсент. З ягоных словаў, другасныя тарыфы супраць краінаў, што набываюць расійскую нафту, могуць прымусіць Пуціна сесці за стол перамоваў. Пра гатовасць да ўзмацнення санкцыйнага ціску заявіў і прэзідэнт США Дональд Трамп. Вы готовы перейти до другой фазы санкций супраць России? Так, я такі. Пры гэтым Трамп не ўдакладніў ані сутнасці новых абмежавальных захадаў супраць Крамля, ані меркаванай даты іх увядзення. Амерыканскі прэзідэнт таксама заявіў, што ўжо сёння ці ва ўторак еўрапейскія лідары прыляцяць у Вашынгтон, каб абмеркаваць сітуацыю ва ўкраіне. Трамп некалькі разоў падкрэсліў, што пытанне павінна быць развязанае, і дадаў, што ў бліжэйшыя дні плануе таксама і размову з расійскім прэзідэнтам Уладзімірам Пуціным. Да навінаў спорту. Зборная Беларусі па футболе ва ўмоўна-хатнім матчы згуляе супраць зборнай Шатландыі. Сустрэча другога туру адборачнага этапу да чэмпіянату свету пройдзе без гледачоў у Вугоршчыне. Пачатак матчу а 21:45 менскага часу. Зборная Шатландыі свой першы матч адбору на турнір звяла да нулявой нічыёй з Даніяй. Беларусы ж з трэскам праваліліся, разгромна саступіўшы Грэцыі з лікам 1-5. Беларусы маглі назіраць рэдкую прыродную з'яву – поўнае зацьменне месяцу. Учора ўвечары на нейкі час спадарожнік зямлі зрабіўся крывавым. Такое магчыма, калі месяц апынаецца ў цені зямлі і на яго падаюць сонечныя прамяні, што прайшлі праз зямную атмасферу. На прыгожыя здымкі глядзім разам без каментара. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем у тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў вечаровым выданні аб'ектыву і студыі Белсат. На гэтым я з вами развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры.